Мацкевич Маргарита. Я прочитаю верш Владимира Дубоўкі «Родная мова, цудоўная мова». Родная мова, цудоўная мова, ты наших думок уток і основа. Матчын дарунак ад самай калыскі, ты самацветаў яскравая нізка. Кожны з іх барвы дзівосная мае, вечным агнём зіхаціць не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе і якой не хадзіў я дарогай. Чую ў табе перазвоны крыніцы, чую ў табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгулле працы у родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слово вякамі стварана, і навякі яно жыць застаецца, вечнае так, як народнае сэрца.